Да, ну вот, вот выбачце,бач, ну, вот эта к вот книга адметная в тым, что она, это конститу... новая конституцыя Но Беларусі, конституцыя Республікі Бларусьі. Яна не могла не быць затым шклом на, на этой паліцыі по той простой прычыне, што я будучи депутатам Верховного советвета Республікі Беларусьі. 1991-1996 годы являлся членом Конституционной комиссии. Выпало так, что на нашу долю выпал час не столько был политичный, сколько и политичный. Политика позвала меня. Я шкодовал, что у меня нема махчимости писать верши, быть поэтом. Але ў той час я лічыў, что гэта справа, справа прыняцця новых законаў, новой конституцыі Беларусь больше важная, чым вершай, чым пэзія. Ну вы знаце як потым падзеі развівались. это уже асобная тэма. Але на той час мы еще не прадбачілі, як будуць падзеі развівацца на той час. Тады бы былі поўныя верыі романтынае захапленне да, надзей спадзявання, што вот мы беларусы, станем шчаслівай нацыі шчаслівым народам. Итак я пра равнопраўе дрэў, Слава табе Вольха, Ты самыя мужныя даныя, захавальніница наших рэчак і заступніница сараблівых дзяўчат, Асіна, моя сина больше не дазволе ню кому давіцца на тваім суку, Нхай разбіваецца на равнодушнай машыні сваёй. А твоё ласкавае лісце з тихім журчанемм будзе перелівацца горлы птушак. Хвалаю вам терпплівыя тополі, Хай руки адсохнуць у тых, хто бязгрітасна вас высікае, ім бо на пуху твайго лебедзінага, м бо на паху т твоегосалалаїнага. Они боятся твоей красы им падабаюцца только слупы на пустых башаках для часам кактусы вершы про дрэвы про лесы размовыдзе па сутнасці про той сам про ту самую человечвечность миласердность гуманны адносіны человекаа для человекаа гуманно адносіны человека человека, грамадства державы для человека когда вас когда, когда вот эта пірмида, не ставится з ног на голову, то есть спочатку держава, а потом человека наоборот, человек, а потом человек держава, человек, краина. Вот. Это, это, в этом двух словах вот, тое, что мог бы сказать при пимен на панчатку. Мы на пачатку зазналі страху. Перед породай паддалилі ніц. Потым летаць вучліся у птаху, Агонь здабваць у навальніц, плавать у рыб, У пароды каціны мы вучыліся паляваць, шуметьць у ветра, укрокаділа фальшивыя слёзы приліваць, быть здуменными, у воблак, бытьпокойнымі, У дрэў, Да зору узнімаў, Ча чалавекек свой воблік гледзячы на іх мудрёў, парыклад дуска, Ён негінальны. І тут і там, як бачым ён, і не такі ўжо арыгінальны і не такі генніальны ён. Вот прыняты быў новы закон, Новы закон, новая конституцыя, Згодны з якой э, кожны жадаючы мог быць выбраны прэзіидентам Рэсублікі Беларусьі. Нашы, нашы добрыя намеры, нашы жаданні абернуліся потым супрача нас в цяжкіх абставінах, якія ўзніклі ў сувязі зпаддам Саветкого союза, Да лады э, прыйшоў чалавек, які сказаў, што я, я навяду парадак, я, я вас выведу от, выведу на, на, на тую дорогу. Э, вот, пазбаўлю ты сііх праблем, так, вырашыў все это праблемы так. Людзі поверылі, што именно именно з тых, хто вырате народ. було все зробле для того, каб захаваць сваю ўладу. Под это была изменена, эта конституция была изменена принципово. Завели еще голубых. Живу я тут, в этом доме, прогнавшись давно. Так прилетали, прилетали, зрядку, а тут они уже постоянно стали. В этом году, этой, этой весной. На вот возникла задума версия одна, всю из этого написать. Кстати, что-то за, за предмета такая, что-то за знак в сека веннела і секла ды щоодры як брага аз... озон почасціць у самае пекла в турхне нас вар'яцкий разгон вяртаемся бесперстанку як хворыя зноў іізноў даввавшие колыханки да шэптуяых слоў вы нас разумееце моўчкі на большей любви не сустеть а красак дасціпныя вочки на будучи Вочай, глядзеч, расхрыстаны, перамогшы, дыхае лес, подожжём, мы ваша чвіценю бярогшы, тым самым сваю беражом. У паэзію ідзе много людзей, моладзі, маладых людзей много ідзе. Беларуская паэзія на, на сённяшнім этапе. Вот, набывае но і колькасны якасны рост.